Припинок. Брест заходні. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Коледж гандлю. Припинок. Коледж гандлю. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зубачова. Припинок. Зубачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Припинок. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стадыён Брэсцкі. Припинок. Стадыён Брэсцкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Припинок. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 5. Припинок. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Припинок. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.